Прывітанне ўсім, гэта Рома і бонусны эпізод вандра падкаста. Калі вы слухаеце гэты эпізод, то вы ўжо падтрымалі праект і менавіта за гэта вам шчыры дзякуй. Асноўны выпуск з Паўлам выйшаў пад нумарам 36, яго можна паслухаць на ўсіх пляцоўках. А сёння будзе частка нашай размовы, якая не ўвайшла ў эпізод. Аднак варта разумець, што пры мантажы прыярытэт стаіць да структурнасці размовы, а не да таго, каб выцягнуць самае цікавае. Таму бонусны эпізод – гэта шэраг цікавейшых гісторый са стасункаў Паўла і спадчыны. Наперадзе вас чакаюць расказы пра археалагічныя раскопкі на сметніку, што здарылася ў музеі ў Строчцах і як знайшоўся татарскі каштоўнейшы экспанат. Будзе цікава, таму сядайце больш зручна і вандруем! У студэнцтве у вас была яшчэ дзіўная гісторыя пра тое, як вы шукалі скарбы на сметніку. Можаце патлумачыць увогуле, як гэта гісторыя адбылася? Як вы дазналіся першымі, чым супрацоўнікі? Не, мы не першымі дазналіся. Гісторыя была наступная, што гэта былі 2000, зараз баюся памыліцца з годам, можа быць 2000 які-небудзь 4-5 год. Але фактычна сітуацыя была наступная, што я раніцай ці ўвечары, не памятаю, гляджу тэлевізар. І па тэлевізоры выступае ў праграме нейкай вось навіны археолог, наш археолог Сергей Тарасу, знаны вельмі чалавек, Сергей Васильевич Тарасу. І ён расказвае пра тое, што, на жаль, мінская археалогія, якую вось раскопвалі, колькі там, не ведаю, десяткаў ці колькі гадоў, яна знаходзілася ў нейкім памяшканні, якое Акадэмія навук арендавала ў ЖЭСа, і па нейкай дзіўнай памылцы супрацоўнікі гэтага ЖЭСу прыехалі, ці то там штосьці рамонт, не рамонт, штосьці, можа, трубу прорвала, не памятаю, але яны пабачылі нейкія скрыні, якія тут стаяць, скажем, з нейкімі неяснымі для іх прадметамі, такімі замшэлымі. І яны, што это такое? Ну-ка, давай, вось, там, не ведаю, Васілій, цягні гэта все на трактары, вывозь на сметнік, вось, гэта все. І вывезлі мінскую археалогію, як вот археолагі збіралі, і выкінулі гэта на сметнік Калядзічы. І я вот гляджу ў тэлевізары, археолог, які расказвае пра гэта, ён, ну, можа, я зараз, ну, тады мне здалося, што ён ледзь не плакаў. Ну, прынамсі, сумны быў то дакладна. Мне здаецца, ледзь не слёзы былі. Я так падумаў, а чаму б не паспрабаваць, ну, ведаеце, маладзёны заўсёды такія шмат маюць імпэту, гіперактыўныя, мэты ставяць сабе такі вялікі, а чаму не паспрабаваць, калі выкінулі, то можна знайсці, па ідэі, вот, куды выкідвалі, адкапаць, але прайшло паўгады з таго часу. І на той сметнік завезлі велізарную колькасць яшчэ пласта, такога культурнага слою, і атрымалася, што і самі супрацоўнікі Акадэміі навук, як я разумею, дазналіся таксама праз энную колькасць месяцаў, праз паўгады ці праз колькі. Ну, мне было спадзяванне і імпэт, а чаму вот сапраўды не знайсці? Мы ўзялі ліст у нашага прарэктара па навуцы, дарэчы, доктара гістарычных навук Беспалай Марыі Аркадзіўны, яна падпісала нам ліст гэты, а можа і ў рэктара Язвігі Іргаровіч, цудоўнага рэктара нашага універсітэту культуры. І мы пайшлі па установах, па розных, не ведаю, транспартных фірмах, вось, з лістом ад універсітэта просім дапамагчы, вось, каб знайсці гэтую, уратаваць гэтую археалогію. Як зараз, памятаю, нам даў на 3 дні экскаватар фірма Мапіт, яны пагадзіліся, ведаеце, маладзёнам так шчасціць, знаходзіць ось нейкім чынам, хто адгукаецца на гэта. Як цяпер памятаю, там мусіл быць нам не проста экскаватар, а нейкі гідраўлічны, я запомніў, вось гэты там, што на 7-8 метраў ён можа капаць уніз. І прыцягнулі мы гэты экскаватар на гэты сметнік Калядзічы. І вось 2 ці 3 дні мы там правялі, цэлы дзень капал гэты экскаватар, нам гэты трактарыст, што вывозіл гэтыя скрыні са знаходкамі, паказваў прыкладна месца, куды ён гэта скінуў. Памятаю, што да нас вельмі падазрона пачалі адносіцца жыхары сметніка, там свая каста, там яны падумалі, што мы прыехалі штосьці ў іх забіраць, у іх там все крыху падзелена, і яны на нас наязджалі, што вам тут трэба. Мы ім патлумачылі, што нам патрэбна тое, што вам не патрэбна, но далёка, глыбока
як бы у гэтым сметніку. Як зараз памятаю, што там, канечне, быў пах так сабе, але вот на 7 ці колькі метраў капаў гэты экскаватар, мы дайшлі да восеньскага лісця, памятаю. Ну і ўрэшце рэшт мы спускаліся в гэты сметнік, унізе, у гэтыя ямені. Зараз вот думаю, наколькі гэта было бяспечна. Не факт, што моцна бяспечна, але залазілі, шукалі, на жаль, не знайшлі. Але дагэтуль у мяне дзесьці ў архіве ляжыць адкрыты ліст на правядзенне археалагічных раскопак на сметніку Калядзічы, ратавальных раскопак. Ну, напэўна, адзін з такіх немногіх лістоў. Сумны, насамрэч, што вот такі адкрыты ліст на раскопкі на сметніку. Але так, зараз я вот думаю, што, у прынцыпе, у нармальнай сітуацыі, калі, так скажем, у добрай краіне так і мусіла быць. Мусілі правесці, можа быць, выкідаць смецце ў другія сметнікі, а тут, каб не маладзёны, не студэнты шукалі вось гэты экскаватары і капалі, каб гэта магла дзяржава зрабіць спецыялістамі і дакапацца, і вярнуць хоць рэштку тых знаходак. Вот так вот і дагэтуль яны там дзесьці знаходзяцца, але да гонару нас, студэнту, магу сказаць, што мы ад сябе зрабілі, што маглі. Мы гэты час лазілі, шукалі, тэхніку знайшлі і, прынамсі, зрабілі спробу яе вярнуць гэтыя знаходкі. Таму, што маглі, мы паспрабаваліся здзейсніць. А было разуменне на той час, наколькі каштоўныя тыя артефакты, якія вось былі ў скрынях? Мабыць, быў нейкі ліст з вопісам? Ну, я ліст з вопісам не бачыў, это, можа, у археолагаў ён дзесьці застаўся. Я так падазрыў, што калі археолагі так перажывалі, вось ледзь не да слёз, то, напэўна, там была каштоўныя матэрыялы. Ну, это ўжо трэба высвятляць у спецыялістаў, у акадэміі навук, што там знаходзіцца в тых Калядзічах. Можа, калі-небудзь хто-небудзь раскапае нейкім дзіўным чынам і адкрые для сябе такую таямніцу, такі скарб. Гэты сметнік, наколькі я ведаю, ён зараз закрыты, зачынены, там ужо смецце не высыпаюць. Ёсць магчымасць правесці гэтыя раскопкі і вярнуць. Можа быць, хто ведае, да тысячагоддзя Мінска можа спраўдзіцца гэтая справа. Падчас размовы Павел казаў, што артефакты знаходзяцца на розных пляцоўках у інтэрнэце, але частку з іх атрымоўваецца ўратаваць праз людзей, напрыклад, калі тыя збіраюць макулатуру. Адразу гэта ўяўляецца так, што існуе некая сетка інфарматараў, а Паўла тэлефон, так мовіць, ходзіць у гэтым коле. Таму відавочнае пытанне, мабыць, існуе якое кола інфарматараў. Такое бывае, але не часта. В асноўным, тыя ж людзі, которые звязаны з макулатурай, яны самі, бывае, выстаўляюць на куфар гэтай прадметы ці та на аукцыёны, і яны ўжо ведаюць, для іх это такая магчымасць, вось нейкі прадмет даць яму, вось магчымасць, каб хтосьці іншы набыў. Па факце магчымасць падзарабіць, ну так, для гэтых людзей. Але все ж я ўдзячны, бо гэта магчымасць не просто без разбору нейкія кнігі пусціць у расход, а все ж зберагчы гэтыя рарытэты. Я вот гляджу кнігу Петруся Броўкі, які падпісвае сябру, дарагому сябру Янку Скрыгану, пра перажытае многае разам. Зноў жа можна пра такія прадметы многа расказваць, але паверце, што вот гэты кожны аўтограф, ён мае нейкую асаблівасць. Я, да прыкладу, вот яшчэ прыведу аўтограф Геннадзя Бураўкіна, нашага пісьменніка, і, як кажуць, ён не часта пісаў аўтографы вершаваныя, але тут такі вершаваны аўтограф. «Слушай, милая Офелия, расскажу тебе Офелия. Он умнее и красивее, чем Лель, Александр Леонидович Фель. Хоть немножко побудешь при Феле, и тебе не нужны корифеи». Ну, размова пра Александра Феля, гэта заслужаны трэнер Беларусі па сабельнаму фехтаванню і настаўнік алімпійскіх чэмпіёнаў. І вось пра гэтага Феля ён такі цікавы, мілы аўтограф, даволі рэдкі, бо вершаваны. Геннадзя Бураўкіна можна вось пабачыць, прыгадаць. І для мяне важна не толькі гэтыя прадметы мець пры сабе, а каб іх бачылі людзі. І таму стараюся арганізоўваць нейкія выставы. І вось адна выстава пра аўтографы, да прыкладу, амаль усе гэтыя аўтографы, што удалося раздабыць, яны былі прадстаўлены ў музеі Купалы, і людзі прыходзілі, дзівіліся. Такім чынам, каб зборы былі адкрыты для людзей. Мэта, якую Павел заклаў у сваёй дзейнасці, захаваць і ўратаваць беларускую спадчыну. Аднак беларуская спадчына надта шырокая з'ява.
Таму калі не размяжоўваць зборы, то можна распыліцца. Адным з крытэрыяў размежавання можа быць геаграфія, таму да Паўла з'явілася пытанне, ці ёсць некае геаграфічнае драбленне збораў і адпаведныя інтарэсы да пэўных кутоў краіны. Не, у меня няма такіх вось, маўляў, рэгіён, адкуль трэба зберагчы гэта. Просто я заўсёды так падыходжу, як бы, для мяне важна бачыць так ці іначай прадмет. Я памятаю, вось моя знаёмая, сяброўка Наталья Гермацкая, музейшчыца, яна вандравала па Беларусі, заехала ў далёкую вёску Кудрычы, гэта на Піншчыне. Гэта вёска вядомая тым, што там дагэтуль ёсць будынкі з такія чаротавыя дахі, стрэхі, саламяныя стрэхі. Магла бы быць такім турыстычным брэндам, бо, маўляў, такая машына часу на 200 год назад, дзе саломай пакрываюць дахі. Яна сфатаграфавала ліштву, аканіцу, якая мяне моцна ўразіла, просто вот запала, вельмі прыгожая, а сам будынак ужо развальваўся, паловы даху не было. І я так вот думаю, гэтую лішту было б добра нейкім чынам забраць, зберагчы. І вось прайшоў год, я все гэта пра лішту не забывался, і калі вось крыху з'явіўся час на гэтую справу, то званіў уладам у Пінск, на Піншчыну, размаўляў старшыні сельсавета, мне знайшлі тэлефон гаспадароў, чыя гэта хата. Я ў іх запытался, ці не супраць яны, вот, каб я гэтую лішту, бо там уже ж праблема з домом, мякка кажу, ну, ёсць сур'ёзная, каб я яе вось мог забраць для музейных праектаў. І яны падумалі, параіліся там, скажем, браты, і пагадзіліся, кажуць, добра, прыязджайце, забірайце. Каб это было афіцыйна, што не я еду і дзесьці здымаю і азіраючыся там па баках, ці нема там людзей. Не, мне хочется, каб это все было па-чалавечы, па-нармальнаму. Вот, і мы гэтай лішту прыехалі сябрам, дамовіўшыся вось з усімі бакамі, знялі, завезлі ў Пінск, а пасля амаль што праз некалькі месяцаў, як гэтыя ліштвы былі з этой вёскі ўратаваны, яны патрапілі ў Ружанскі палац. Яны выстаўляліся ў Ружанскім палацы, і там абразы віселі ўнутры. І вось гэта такая наша, такі вобраз таго, што наша спадчына, глядзіш, яна мала каму патрэбная, яна такая крыху заняпалая, у цяжкім стане, але яна вартая палацу. І вось мне радасна, што вот была ў Ружанах у палацы, і зараз яны выстаўляюцца ўжо тут у Мінску. Ну, таму фактычна вот так вот. Павел прыводзіць розныя прыклады са сваіх збораў. І кнігі з аўтографамі, і сямейныя архівы, і ліштвы, і куфры. Аднак тут паўстае адно важнае фундаментальнае пытанне. Як разумець, дзе ёсць спадчына? Пытанне не рытарычнае, але ж гэта тэма на занадта доўгія абмеркаванні. Як гэта разумець? Дзе гэты скіл пракачаць? І нарэшце, пра што і каго шукаць адказ? Камусьці ліштвы гэта дровы, а старыя фотаздымкі і кнігі гэта макулатура. Аднак для кагосьці і тое гэта каштоўнасці і спадчына. Таму тут і пытанні, як разумець, што ёсць спадчына? Чаму адны жывуць з гэтым разуменнем, а іншыя не? На якім моманце адбываецца гэты разрыў? Карацей, дзе знайсці разуменне, што ёсць спадчына, а што не? Павел адказаў на гэта па-свойму, таму пытанне ўсё ж такі застаецца адкрытым. Па-першае, важна, каб людзі адукаваныя, якія так ці іначай з гэтай тэмай звязаны, каб яны тлумачылі. Гэта раз. Па-другое, важна самім людзям, которые сутыкаюцца з гэтай спадчынай, калі вы не ўпэўнены, каштоўнасць гэта ці не каштоўнасць, выкідаць ці не выкідаць, параіцца з кімсьці. Я заўсёды адкрыты параіцца, там, прыняць на захаванне або параіць якісьці музей, каб гэтыя рэчы не зніклі. Ёсць такі, не анекдот, а жывая рэальная сітуацыя, калі сваякі якога-небудзь вядомага дзеяча глядзяць, потом здымкі перабіраюць, кажуць, о, гэты здымак з маім дзядзем. Ну, то есть там мой бацька, да прыкладу, нейкі творца, а гэта вот моя бабуля, это каштоўна. А тут хто? Нейкі Рыгор Шырма, это макулатуру, а тут моя цёця, вот это я пакідаю, а тут хто такі? Сын Коласа, мне гэта. Ну, вот, і каб такога не было, трэба, ну, раіцца, мець магчымасць нейкім сумоўе, музей звярнуцца бліжэйшы, каб людзі патлумачылі.
Ну, тут толькі шлях адзін такога тлумачэння, вось нейкай асветы, што, в прынцыпе, па меры сілаў стараюся рабіць. Ну і другая справа пабачыць людзям, каб яны пабачылі нейкі прыклады, каб яны пабачылі, што, оказваецца, это ж вельмі цікавы здымак, вельмі цікавы нейкі надпіс. У мяне ёсць кніга з Віленскай беларускай гімназіі, это вядомая установа, дзе вось вучыліся ў Вільні ў 19 годзе, і там ёсць вельмі на старонках шыкоўны надпіс, калі нейкі гімназіст узяў і чытаць эту кнігу, а замест таго, каб штудзіраваць нейкі прадмет, ён на старонках піша пра што яго хвалюе. І ён там такія радкі: «Нет, в эти дни октября 20-го я, сильной волей человек, стал только игрушкой в руках и словах ее». То есть человек закаханы был в кагосьці, и он кажа, что он поддался, все он, и там такие протяг: «Нет, положить всему конец, иначе пропал безвозвратно». Что, маўляў, что ён стал закладнікам, заложнікам кахання. Это ж шыкоўная магчымасць пабачыць, што вось гэтыя нашы студэнты, гімназісты, яны маглі так закахацца, что вот твердой волей человек стал только игрушкой для нее. Ну, вот. І, карацей, я пра тое кажу, што варта нам, слухачам, всім разумець, што любая стары прадмет, нават калі прайшло там 10 ці 15 год, ён можа несці нейкую інфармацыю. Таму не спешацца яе выкідаць, а глядзіш, і можна знайсці нейкія унікальныя выданні, кнігі. Дарэчы, у нашай жа гісторыі нерэдка бывала так, што нейкія старыя фаліянты, калі не памыляюся, тое ж Тураўскае Евангелие, найстарэйшая кніга рукапісная Беларусі, яна была знойдзена ледзь там не то што на сметніку, але зусім выпадкова, і, так скажам, ледзь уратоўвалі гэтыя паперы таго Тураўскае Евангелие, найстарэйшай кнігі. Глядзіш, так, калі будзем больш пільныя, можа і крыж Ефрасіні Полацкай дзесьці знойдзецца, таму што Слуцкае Евангелие нашлі, якое было ў адным сейфе з крыжам Ефрасіні Полацкай. Таму крыху больш кемлівасць, уважлівасць, і так ці іначай нейкі рарытэт цікавы будзе. Спадар Павел казаў, што можна звяртацца ў музей, калі нехта штосьці знойдзе. Але ж да музеяў у мяне стаўленне асаблівае. І тут Павел узгадаў свой досвед працы ў музеі ў Строчцах. А разам з ім узгадалася яшчэ гісторыя, як Павел знайшоў цікавейшы татарскі артэфакт. Ну, у мяне таксама своеасаблівае, у тым сэнсе, што я працаваўшы ў музеях, бывалі і сумныя рэчы, але гэтыя сумныя рэчы, яны былі адзінкавыя, і гэта было не за супрацоўнікаў навуковых, то есть навуковыя супрацоўнікі збольшага адэкватныя. Былі прыкрыя сітуацыі, але гэта дачыненне тэхнічнага персаналу, і так ці іначай не магу забыць дзверы ў даўбучках музея народнай архітэктуры, з імі здарылася сумная справа. Я быў сведка не адразу, але пасля напаткалася, як гэтыя дзверы, так скажем, у іх уже няма. Я рабіў публікацыю пра гэта, мне баліць гэтая тэма, але зноў жа гэта выключэнне з правілаў. А зазвычай музейшчыкі, асабліва навуковыя супрацоўнікі, то варта ўсё ж куды іх звяртацца. У нас быў эпізод з Сялімам Мілісевічам, і якраз мы ўзгадвалі тэму мячэці, і ён прыгадваў гісторыю, што, калі не памыляюся, мячэць перавозілі так у Строчцы. Яны і перавозілі, яна там, скажем так, не ведаю, наколькі яна там цалкам збераглася, але там пэўныя, скажем, бярвенні і нейкія асаблівасці яе дакладна там ёсць. Вось, але з дзвярамі там, скажем, вельмі сумная сітуацыя. Вось, это асобная тэма, але паверце, што я сам быў здзіўлены, што такое вот там бывала. І ў свой час я, працуючы там, рабіў, як яна называецца, дакладная запіска, ці як вот на імя дырэктара музея, вось, па факту таго, што гэтыя дзверы былі страчаны там. Па факце былі спалены, вось, супрацоўнікамі тэхнічнага аддзелу, які мусіць там, ну, там цвікі вбіваць і гэтак далей. Ну, але вот адбылася такая прыкрая справа, але ўсёшку гэта справа адзінкавая такая, якую я магу прыгадаць, працуючы ў музеях дзесятак гадоў у розных музеях, але заўсёды музейшчыкі, як правіла, это ўсё ж курплівыя людзі, которые стараюцца рабіць. Ёсць розныя, можа быць, дзесьці, якія не хочуць, і толькі ёсць свае паўнамоцтвы. Ёсць і такія, нікуды ад гэтага не падзенешся.
Мы згадалі татарскую тэму і ўвогуле тэму мусульманства. У вашых калекцыі, у вашай ёсць цікавая рэч. Гэта посуд для амавення. Можаце распавесці увогуле гэтую гісторыю, як ён увогуле трапіў да вас, бо не такая ўжо частая рэч, якая ходзіць у беларускай культуры. Ну так, гэта кумган, посуд для амавення перад малітвай, каб можна было чыстым прыйсці да малітвы. Гэты посуд 1912 года, там ёсць дата. Вельмі мілы посуд, як такая лампа Аладдіна з кветкавай матывы, рыбы тым ёсць, птушкі нават. Таму такая вельмі прыгожая рэч, яна паходзіць з Відзаў на Віцебшчыне, такое было татарскае месца, і атрымалася на падкаце яго вельмі выпадкова на адной з экскурсій, быўшы гадоў 18 таму, нават каля 20, я стараўся за гэтых 15-20 хвілінаў, пакуль спыняемся ў нейкім месцы, пайсці па хатах, да гаспадароў пагрукацца, і запытацца ў гаспадароў, можа, у вас ёсць якія-нибудь цікавыя прадметы, у нас ёсць такі музейчык пры універсітэце культуры мастацтваў, наш студэнцкі нашага таварыства музей. І адзін мужчына, так пабачыўшы мяне, падумаўшы, так ацэніўшы, кажа, пачакай, і прыносіць праз пару хвілін гэты посуд. Канешне, ўражанні вялікія былі. Памятаю, як заходзіў у аўтобус з гэтым прадметам, адчуў сябе як чалавек з кубкам лігі чэмпіёнаў футбола, велізарны, кубак такі атрымал, такія апладысменты ад турыстаў, бо я тут яшчэ і паспел такі рарытэт знайсці, і ён так ці іначай людзі маюць магчымасць яго ўбачыць. На гэтым бонусны эпізод будзе завершвацца. Дзякуй яшчэ раз, што падтрымалі праект «Вандра». Будзем далей працаваць над тым, каб канчаткова не згубіць нашу культуру і спадчыну, а яны зараз і гэтак пад вялікай пагрозай. Шануйце спадчыну, распавядайце пра яе сябрам, і, канешне, вандруем!